Прывітанне, мае шаноўныя сябры, прывітанне ўсім, хто цікавіцца Construction сімулятарам і такога кшталту гульнямі. Карацей, я не так даўно набыў гэтую гульню па зніжкі, чым вельмі задаволены, бо гуляў яе вельмі даўно, магчыма, гадоў 10 таму. Яна ў той час была проста як па графіцы, так і па механіцы, спадабалася, было прыемна. Было коротка, але ўсё ж такі прыемна. Сёння я трошки паспрабаваў, як бачыце, у мяне ўжо ёсць нейкая кампанія. Вось, але зараз мы з вами пачнем новую гульню. Створым нейкую кампанію, напрыклад, дзед. Так. Каго мы тут выберем? Хто у нас тут пастаршы? Дзеўчына нам не патрэбна, яны не падобныя да... О, няхай гэта будзе. Так, добра. Мы назовемся дедом. Не тое. Дед. Пачинаем нашу кампанію, конечно ж, у Європі. Ось няхай ось такое будзе. О. І company name. Дед Company. І пачинаем. Што за гульня такая? Тут тычыцца абсалютна ўсё. Будоўлі, раскопак, перавозак таксама і гэтак далей. Пабудавана ўсё на рухавіку Unreal Engine 4. Графіка, ведаеце, такая сабе, насамрэч, мяне не ўразіла абсалютна, але яна з'яўляецца гульня цікавай менавіта з-за таго, што ў ёй даволі шмат тэхнікі, даволі шмат варыянтаў, як працаваць, над чым працаваць, ну і гэтак далей. Вось, зараз усё пабачыце, зробім з вами невялічкі такі экскурс для пілотнай серыі і, магчыма, напрыканцы гэтай серыі мы ўжо застановімся на тым, чым мы будзем тут займацца. То бок паставім сабе мэты, якія будзем дабівацца ў невялічкай серыі. Я маю намер зняць каля 5 серыяў, магчыма, больш, магчыма, менш, як найменей верагодней, але ўсё ж такі магчыма, хто ведае. Вось, але, пакуль планую зняць 5 серыяў. Так, нешта тут доўга яно загружаецца, неведама чаму, таму што ствараецца мапа ці як. У нас ангельскі інтэрфейс, у нас, бачыце, тут нейкія rough start. Ну, добра. Мы тут павінны знайсці сабе працу, я так разумею, гэтак далей. Вось, бачыце, мы тут ходзім. Ён вельмі марудна ходзіць, як па мне. Вось, і пры гэтым даволі хутка бегае. Вось. Што нам тут? Speak with Hape. Нам трэба знайсці... мы ўсё ж такі... Странна, у нас свая кампанія, але... Хейп — гэта чалавек, які мае адносіны да навучання, то бок мы з яго дапамогай навучаемся. Што ты хочаш? З якой такой нагоды? Now is your chance to prove it, because I urgently need your help. So let's get зразумеў. Ён патрабуе ўсяго ж нашай дапамогі. There's been a landslide at the bridge coming into the village. It also knocked down a utility pole, and many parts of the village lost power. We have to get over there and clear the road. We'll need a wheel loader, which I have to pick up. It's best if you get behind the wheel of the flatbed truck and drive ahead. Just follow the GPS to the meeting point. Зразумела ўсё. Карацей, ён як у навучальні патрабуе нашай дапамогі, дзе мы будзем яму тут дапамагаць, рабіць тое ці іншае. Вось, чаму не разумею. Вось, але паехалі. Фізіка пераводу тэхнікі ці язды на тэхніцы, яна такая, ведаць сябе,
Благая, я б казаў. Далёка-далёка, не Еўратрак сімулятор усё ж такі. Ну, але яна такая выносная. Шчыра кажучы, нічога ў гэтым страшнага няма. Бачыце, заносы. Вось, ну, карацей, есть чым пазаймацца. Гэта не Need for Speed, але нейкі дрыфт магчымы. Ну і, канешне, кіраванне камеры тут таксама храмае на абедзве нагі. Так, нам сюды. Алло, ну, неправда, я уже не так і зачапіўся. Гэта, калі што, я за смеццевы мешок. Вось гэты мех са смеццем, гэта я за яго зачапіўся. Вось. Прываблівая гэтая гульня, як я ўжо і казаў, тым, што вы будзеце карыстацца рознай тэхнікай. Гэта цікава. Як на самазвале, так і на экскаватары, так і на грузавіку, ужываць розныя маніпулятары і мноства іншых рэчаў. Таму мы патроху будзем гэта рабіць. Каб зарабіць наш $1 000 000. Чаму б не? Бяжым сюды ў гэты пагрузчык. Бачыце, які добры. Калі што нам... Давай, нам же трэба было спачатку запусціць генератор, нешта я паспяшыў. Эй, сюды. Глядзі, гэта будзе рабіць. Вот так, праз сценку. Нечакана, правда? А ён можа. Мяне гэта, калі я праходзіў навучанне, гэта таксама пасмяшыў. Але другі раз. Гэта выглядае смешна. Ай-яй-яй. Мы ўжо ўзялі тэхніку. Ідзі. Добра, ўсё. Выгружаем яе сюды. Вось так. Падбіраем і едзем зноўку. Гуляю, як заўсёды, я на геймпадзе. Бо, павярні ты камеру, О боже, люди добрыя, што гэта вы? Камерай, калі што, я не кірую, і гэта вельмі кепска, на мой погляд. Яна сама лётае, як ёй заўгодна. Трэба толькі прызвычаецца. Набираем полный коуш. Подносим. І сюды. Калі я добра памятаю, па сцэнару гэтай задачы нам не трэба будзе. Блядь, хто придумал гэтую камеру? Я табе, курва, кішкі вынесу. На што яна так круціцца, хто мне растлумачыць? Так. Знову набираем ковшик, поднимаем и отвозим.
Уже 65%. Нам трэба падняць гэта ўсё да 100. Знову набираем повну ковшик, кошик, ковшик, а не кошик. Так, уже 79, добре. Ну, хіба што застаўся апошні. І добре. Так. Нас просять, каб мы запаркаваліся. Дзе мы там запаркавацца можам? На место ставим. І зноўку нам трэба ісці да нашага кіраўніка. Хапе. Прывітанне зноўку. Мы ўсё зрабілі. Now the roadway is open again on half sides. Well done. However, our mission does not end here. The refrigeration system at the local supermarket has failed. There is a mobile generator. Зламаўся халадзільнік. We have to get it to the supermarket as У quickly as супермаркеце. possible Нам so трэба that the яго refrigeration пачыніць. can be Так, restored направіць. and the food doesn't spoil. Добре, зразумела. Паляцелі. О, мы ўжо нават і пагрузілі. Нішто сабе. Ну, паехалі. Ды тут гэты супермаркет, вось побач. О, мы нават зарабілі там 25 тысяч крэдітаў. Так. Ага, машину трэба там дапаркаваць. Так. Выстаўляемся, і зараз будзе вельмі цікава. Мне гэта вельмі падабаецца. Мы будзем працаваць маніпулятарам. Працаваць ім таксама не вельмі складана. Але лепш гэта рабіць з дапамогай геймпаду. Ну і што гэта такое? О, падымаем. Паварочваем сюды. Трошки опускаем. Вытягиваем. Готово. Трэба запустить генератор зараз. І як вы, напэўна, здагадваецеся, гэта ён будзе рабіць у які спосаб? Правильно, праз сценку. Нават не адчыняючы яго. Хапе.
Что еще? The lantern has torn the roof and must have damaged some lines in the process. Ага. It needs new cladding. First, lift the lantern out of the roof and then drive to the local building material Фонарний dealer слуп to упав pick на up the крышу у required нас. parts. Треба зняць Come on, let's найперш not waste any time. найперш гэты слуп, а потым прывезці матэрыялы для ремонту даху. Ой, не то, сюды. Падымаем. Чакай, чакай, чакай. Угу. О. Поднимаем. Поворачиваем. И у самый-самый-самый-самый максимально. Глядите, какая долгая штука у нас. Люблю долгие такие штуки. А ну. О. Не-не-не, еще ниже. О, ось так. Ага. Трэба зараз скласці гэтую штуку. Робіцца гэта хутка на одну клавішу. Оп, натиснули. І далей нам што трэба? А, далей нам просто трэба прывезці матэрыялы. Угу. Едем узад. Толькі я добра памятаю, што зараз не налево нам трэба направо. Па мапе гэта бачна. Поехали. Што, ведаеце, мне яшчэ спадабалася ў гэтай гульні, гэта тое, што тут можна тэлепартавацца паміж кропкамі. То бок ты там адзін раз быў, і табе не трэба ездзіць узад уперад, увесь гэты час губляць яго. Можна займацца толькі вось больш цікавай справай. Напрыклад, як убачым трошки пазней, бо я бачу, што тут туторыал паўтараецца. Need for Speed, я ж кажу. Дарэчы, вы, магчыма, маглі падумаць, што зараз трэба будзе ўжываць вось гэты транспарт. Але не, вы не правыя, мы ўсё зробім маніпулятарам. Таму што вось гэтая телега, якая электрычная вось злева стаіць, кара, так бы мовіць, яна, ну, зусім тут незручная. Я ўжо ведаю гэта. Нам лепш і прасцей будзе вось так гэта ўсё зрабіць. Хоп. Назад. Тут ён акурат паказвае, куды гэта можна паставіць. І мы гэта будзем ставіць менавіта так. А зараз хіба што гэта чарапіц, так? Оп. Наоборот. Нам сюды. И зараз вось гэтай другой часткой мы опускаем. О, все. Зложились. Поехали. Поехали. Нема чого стоять. Як бачите, освітлення тут працює, ну, не найлепшим чином. Что ты от меня хочешь? Бачите, он мне показывает, что я нечто там забылся. Что я забылся уже?
Я ж толькі што тут быў, алё. О, божухна. Ідзі ў сраку. Усё, тут няма нічога. Вы бачылі гэта? Дзякуй Богу, што не трэба разгружацца і зноў загружацца. Можна проста адвесці. Таму едзем. Зараз будзем будаваць крышу. Не, насамрэч не будзем. Мы проста гэтыя дзве палеты будзем закідваць на дах. Вось сюды, бачыце, вось. Усё даволі проста. Як заўсёды, падымаем маніпулятор. Паднялі сюды. Вось калі што камера ў гэты час, яна працуе нармалёва. Занадта далёка. О, бачыце? Выдатна, выдатна, выдатна. Зараз мы бяром гэтыя трубы, ці што гэта? Падымаем. Не, гэта рулоны. Рубероіду тыпу. Ні туды, ні ў табак. Хоп-хоп-хоп. Вось і ўся справа. Пагаварыць зноўку з Хапе. Дзе Хапе? Ляхамка, камера. Слухаю тебе, Хапе. The supermarket manager is happy, and we've crossed one problem off our list. But I just got another call. It seems a car has slid into a construction pit. I'll meet you there. Некая машина увалілася на месцы будаўнічых работ дарожных. Давай. Уваход. Складаем. Эй, сюды нам. Поехали на место ДТЗ. Давай, хутенько. Недзе машина увалілася ў яму, дзе былі ремонт дорогі. Ну, з заносом, все як я люблю. Йо. Я ж кажу, Need for Speed. О, па ўзроўню графіцы яна нагадвае, ведаеце, якую часціну? Most Wanted. Больш-менш падобна. Так, ну і што тут? Мы приехали. О, глядзіш ты, реально увалілася. Но мы зараз дапаможем. Бачыце? Нешта нават пашкодзіла трубу нейкую. Ну ўсё, давай. Электрычнасць з'явілася. Што? Пагаварыць з Хапе зноў. Слухай, не да халеры тут размову з тобою, Хапа. Можа неяк хутчэй гэта можна было б зрабіць? Ну во што?
We put up extra warnings, but there's always someone who ignores them. Ну, заўсёды So нехта this з'яўляецца, serves them каму right. пахеру We have ваши to гэтыя salvage the car and the папярэджванні. broken pipe from the excavation pit and take them to the building yard for scrap. Ага. There you can also get a new pipe for the gas line, and then we'll waste no time installing it. Ну, круто, гэта добра. Нам трэба дастаць гэтую машыну з гэтай ямы. Там таксама ёсць пашкоджаная труба. Яе таксама трэба дастаць, а потым усё адвесці гэта на звалку. Так, на сметнік. Дзе ўсё гэта будзе утылізавацца. На тым жа сметніку чамусьці, не ведаю чаму, там будзе новая труба. Новая труба, якую трэба будзе прывесці сюды, я так разумею, усталяваць. Разварочваем нашу штангу. Маніпулятор, так. Паднялі машыну. Валера, глядзіце, як... Што ты робіш? Як ён цягне? О! І давай сюди. Ёсць. Першы ёсць. І там яшчэ труба бачу, вон, злева ўнізе. Яшчэ ніжэй? А, ну так, даволі высока. Падымаем. Глядзі. Стаяць, пазіраюць. Чаго стаіцё? Цяжка дапамагчы было? Так. О, вось тут можна, добра. Усё? О, добра, ужо можна ехаць. Паехалі. Куды ты нас там пасылаеш? Складываецца, слухайце, прикольно. Складываецца прыемна за гэта назіраць. Так, паехалі. Ці там сметнік нейкі? Вау! Бачылі як? Дзед экстрэмал. Ага, тут мы павінны заставіць усё гэта, ну окей. Трошки сюды. Так, разварочваем сваю установку. Адразу паднімаем маніпулятор. Падымаем машину. Я б казаў, нават мы кінулі яе проста. Так, чакай, недзе тут не так было, вось так. І вниз трошки, о. Чапляем, падымаем. И кладем тут ниже. Поворачиваемся. Чекай, подумал.
Гэта я так разумею. А што з трубою? Ёй кепска. Што яе так мандражыць? Усё, хутенька справіліся, так. Поехали. Ну что? Будем рабіць дрифт. Будем. Ого. Я вже трохи розумію гэтую фізику. О, экскаватор. Ну-ка. Нас просят сесть у экскаватора. Навошта? Ну я тут, ну. Мне треба подойти з этого боку. Добре. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Що далі? Копать. Ага, area. Так, гэта у нас сюди-сюди, гэта так, так, гэта ось так. Так, отчиняем. Вось так робим, опускаем. Опускаем. И зачерпываем. Ёсть. Поднимаем. И у правый бок. Выдатно. І повторить скільки разів? 15% ми цього взяли. Ну добре. Добре, поднимаем. Калі што, поўны кош ці не поўны кош, вы заўважыце гэта з правага боку, вось гэта жоўтая колка. Калі яно запаўняецца, гэта азначае, што кош у нас поўны. Ну, халера з вами, раз не поўны, то не поўны. Так, ну. Што з цього не зразумеў? А ну падымі. Гэта як? А чаму тут нельга нічога падняць, алё? А з гэтага боку? Камера! Ну, з гэтага боку хоць можна падняць. Камера тут шалёная. Ну што, тады тут будзем і капаць, дзе даюць. Навошта нам копать? Там, где не дают, правда? Так. О, добре. Ще 2 рази хіба що. Так, і другий раз. $99, но... Не, я не хочу 99. Хлопцы.
Чаму 99? Хто мне абгрунтуе гэта? Алло. Што гэта за... Холера вас бери. Люди, вы что? А ну опустись. О, добре. 100%. Ой, трошки заняло, ведаєте. Давай, хлопче. О, ну скачи ти вже куди-небудь, да не сюди. Ось сюди. Ось так. І ось так. І добре, сядімся. Розправляємо свої крила. Берем маніпулятор. Подимаємо його. І у яму. Ще ніжей. Готово. Хапе. Хапе, ми молодці, правда? Скільки грошиків на досі? Defective gas lines can be extremely dangerous. Безумовно, газові труби – це вельми важно. There's another problem that we need to Є ще tackle, проблема and it's the ніяка. railroad Ну. embankment. Part of the track there was washed away. We need to jump in to prevent problems during rush hour later. It's not far from here. I'll meet you there in a minute. Окей. Мені подається, ми гуляємо Чипа і Дейла, видаєте? Хто перепаркував моєго мана? Ён стояв так, як треба. Хто його перепаркував? Бля. Это я, дурень. Нет, чекайте, гэта гульня мяне ў зман уводзіць тут. То туды, то сюды, гэта разворот тут. Давай, поехали. Чего стоять на месте? Эй, чекай, тут заносов нам не треба. Тут нам треба ехать прямо. Без усялякого Need for Speed. Что там у нас увогуле? Почистить некую територію. Якую? А ти чого не чистиш? Що за говно? Не, он будет стоять, только позирать на меня, як я тут чищу. А сам что ты будешь робить? Алло, хапа. Феодал недоробленный. О, тут пошкоджені рейки. Drive to the gravel plant and fetch a load of gravel while I inspect the tracks for damage. Get enough to fill the tracks again. Oh, and I noticed that the truck is almost out of gas. Stop by the gas station that's on the way. It should be open. And fill it up. Now get moving. There's no time to lose. Окей, хапе. Поехали. Кстати, нам надо заправить наш трак. І заодно яшчэ привезти сюди... Так, куди нам ехать? Чекай. Ага. Пробач, хапе. Але насамрэч ты мне не падабаешься. Не, как так само не падабаецца знак тут. Ён тут не патрэбны.
Нам трэба заправіцца зараз і прывезці гэтыя каменьчыкі. Гравій. Дробны гравій, бачылі, там пашкоджаныя рэйкі чыгуначныя. То бок туды трэба падсыпаць гравію трошкі. Чого стаім? Глядзі, як магу. Оп, відаў? Need for Speed. Погнали хутчэй. 200 километров на годину. Эй. Ты что робишь? Правила не ведаешь, ты что? Ты прибачце. Нешта GTA успомнілася. Так, паліўная станцыя. О, глядишь ты. Натискаем A и заправляемся. Угу. Добре. А на Б гэта яшчэ і ремонт. Так, добре. Поехали далей. Все адрамантавалі. Километр аж ехать за жвірам гэтым, так. Ну, поехали, да. Спадзяюся, гэта будзе ўсё ж таки хутка. Джон, давай, ман. Оу, якія заноси у нас. О, бачу завод на правому боку. Нам на його хіба що треба. Так, приїхали, а далі куди? Ось так менавіта треба, ось по таким коли. По таким кольцина, вот казав, не коло, коло, это ж колесо. Тут кольцо. Так. Ага, першая гэта глеба нейкая. Другая гэта акурат таки. Давай, где оно? О. Наполниваем. Ой, не то я натискаю. Так. Все. Поехали. Мы уже фуловые. Не рассыпай по дорозе. Бачите, ось з правого боку ось то, що загружено. И он тупо раскидывая по дорозе. А что, нема чим укрыться, что? О, у нас fast travel есть. Ты погляди. О, ну-ка, на Y. О, як добре, fast travel есть. Уже з'явився. Так, куди тут? Ага, бачу вже синє. Поворачиваем. Давай. Так, добре, ёсць. Да добре, поглядели сюди. І ось сюди. Открываем. Ой, як добре, 100%. Да подимай, навошта ти усього этого своїм
Так, Enter Backloader. Что такое Backloader? Гэта хіба што вось гэты пагрузчык. Давай. Ой, паглядзіце, якая тэхніка. І гэта вам не на МТЗ катацца. Ну. Fill track bed with gravel. Окей. Што, мы тут так само, як і на гэтым пагрузчыку. Усё. Гэта ўсё, ну, людзі, ну. А я думаў, хоць трошкі папрацую. І ўжо цягнік пайшоў, ты паглядзі, божа. Як усё проста ў гэтай гульні. Што далей? Drive to Hapes Company. У нас своя есть. Называется наша компания. Моя дедовская компания. А нас просят поехать с чамусьці до хаты. О, дякую Богу, что я недалеко тут живу. За поворотом, я кажу. Дык он сам мог прийти сюда. 170 метров. Алло. Хапи, у тебя что, ноги отказали? Да ты перестань пить омывайку. There you are. I have to tell you, you did an excellent job. Так, я ведаю, ми робимо вельми добру I'm роботу. impressed. You're a natural. Listen, last night I realized that I'm getting too old for this job. Ого. I've done everything I wanted to do, but it's time I think about retirement. And after you Собрался на impressively пенсию? demonstrated what you're capable of, I started thinking that you could take over my business. I'd hand it over for a nominal price. I'll also happily help you out to begin with while you find your feet. Well, what do you think? We have a deal? Ты погляди на гэта. Ён мне просто свою компанию отдае. Ну, конечно, давай компанию. That Что? was a swift but well-earned step up. 1 minute you're living day to day, and the next you own a whole company. The best thing to do now is spend some time to get familiar with various parts of your business. Давай. If you want to run it successfully, I recommend you first take a close look at the upgrade levels and start meeting the goals listed there. You should take a look at the vehicle fleet and the finances to see what it takes to manage your construction equipment and get an overview of your financial situation. But the most important thing is fulfilling the orders. It's the only way you can make money to keep expanding your business and afford new vehicles. You'll see that everything in your company is closely intertwined. So, good luck. I wish you all the best and a successful start. And don't worry, I'll be keeping an eye on you. Халера. Ён казаў пра абсталяванне, то бок пра... О, бачыце, тут гараж мой будзе з гэтай будаўнічай тэхнікі. Хіба што стаяць. Добра, я разумею. Пабежалі, паглядзім. А дзе ўваход? Вось тут будзе стаяць усё маё абсталяванне. Паглядзіце, якая тэрыторыя. Upgrade level as reached, new company expansion available. Do you want to open the expansion level menu now? Давай. Чаму не? О, глядзіце. Каб нам апгрейднуцца да узроўню S, нам патрэбна 3 будаўнічыя машыны, нейкія прэмісы другога ўзроўню купіць і развіццёвы контракт заключыць, я так разумею. Няблага.
Все гэта unlocked, воркшопы и так далее. Тут мы купили, не купили, мы заработали 150 тысяч кредитов, ну не 150, 75, там, коли не помиляюсь, может, и более. Ось, ці 100. Construction machines. У мяне две, хочется, каб было 3. И так далее. Ну что, для пілотнай серыі, мне падаецца, гэтага выстачыць ужо на бягучы момент. Мы зарабілі на сваю собственную асабістую кампанію будаўнічую. Дзіўна ён выглядае, канешне, гэты персонаж. І ты толькі вачыма сваімі міргаціць туды-сюды. А што там такое, паглядзіце? Ну, чакай. Што за гэта за дын-дын-дын? Яскравае такое. Я зразумеў, гэта нейкія яшчэ на мапе раскіданыя. Collectible, нешта калекцыйнае, карэкцыі кажучы. Яшчэ можна сабраць 100 гэтых малаткоў. Добра, для пілотаў, паўтаруйся, гэтага выстачыць. Паверніце на сонца, каб усе бачылі твой тупы твар. Калі вам спадабалася відэа і гульня, калі ласка, вітаю вас у каментарах, адпавяду на ўсё, што напішыце там, ставьте падабайку, подписывайтесь на канал, калі хаце пабачыць яшчэ больш серыяў па гэтай гульні, а на бягучы момант гэта ўсё, пабачымся ў наступным відэа, да пабачэння.